Лукашенко ладзіць спектакль на суботніку і прызначае новых міністраў. Яго нявестка Ганна Сялук атрымлівае прызнанне за мяжой, а ў Гомелі расследуюць загадкавую смерць манахіні. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. У суботу беларускіх бюджэтнікаў зганялі на суботнік. Не застаўся ў баку і Александр Лукашенко, які ў атачэнні шпіца Умкі, удзельнікаў кавуновага батальёна і прапагандыстаў саджаў яблыні ў сябе на радзіме. Як і любое аналагічнае мерапрыемства, пасадка дрэваў у выніку ператварылася ў невялікі спектакль. На працу Лукашенко прыехаў на матацыкле, у калясцы якога сядзеў ягоны сабака. Яны абодва кантралявалі працэс і раздавалі парады, а ў нейкі момант Коля Лукашенко поменялся месцами з оператором БТ. Когда уже поменяемся местами? Хоть сейчас. На гэтым прыгоды прапагандыстаў не скончыліся. Лукашенко ўсіх сагнаў биць дровы, а таксама апраўдваўся, чаму ўсе карыстаюцца імпартнымі сякерамі, а не беларускімі. В сетях критиковали, что мы импортными топорами работаем. Ты читала? Читала. Через 2 дня я читаю тоже и помечаю. Топор. Они мне привезли топор. Жутко было смотреть. Поэтому они должны вот им топоры на стол, это Хускварна, да, клон. И такие топоры с длинной ручкой, с короткой, фискос, чтобы произвели. Поэтому это надо им показать, что это импорт действительно. Скончыўся суботнік у Александрыі сумесным паяданнем сала і каўбас. А ўжо сёння Лукашенко зрабіў шэраг кадравых прызначэнняў. У Беларусі з'явіліся 2 новыя міністры, шэраг кіраўнікоў мясцовай вертыкалі, а таксама намеснікі кіраўнікоў Мінздароўя і МЗС. Міністрам прыродных рэсурсаў і навакольнага асяроддзя прызначылі Сергея Масляка, які раней узначаліваў Заводскі раён Мінска, а міністрам юстыцыі стаў Яўген Каваленка, які дагэтуль быў начальнікам прававога ўпраўлення адміністрацыі Лукашэнкі і на новай пасадзе замяніў адпраўленага ў Савет Рэспублікі Сергея Хамінскага. Масляку Лукашенко даў паручэнне капаць і шукаць, бо не верыць, што ў беларускіх нетрах няма таго, што яму трэба. Але што канкрэтна трэба Лукашэнку, ён не ўдакладніў. Таксама міністру загадалі саджаць як мага больш дрэваў. З іншых прызначэнняў варта адзначыць генерал-маёра Ігора Бурмістрава, які раней быў намеснікам Мікалая Карпянкова ва ўнутраных войсках. Восенню Бурмістраў быў адпраўлены на пенсію, але цяпер спатрэбіўся зноў і стаў кіраўніком Наваполацка. Прызначэнне сілавіка Лукашенко патлумачыў няпростым статусам горада і паабяцаў туды ў хуткім часе прыехаць, каб запэўніцца, што ў сваім выбары ён не памыліўся. Новапрызначаных чыноўнікаў таксама папужалі няпростым часам, у якім усім давядзецца трываць, каб, цытата, утрымаць нашу краіну. А мясцовых кіраўнікоў Лукашенко назваў прэзідэнтамі на сваіх тэрыторыях і заклікаў наводзіць парадак. Вы, напэўна, будзеце здзіўленыя, але Ганна Сялук атрымлівае ўзнагароды не толькі з рук свайго свёкра. Яе творчасць адзначылі і ў Маскве. Самая пладавітая айчынная аўтарка прыехала ў сталіцу Расіі на цырымонію ўзнагароджання прэміі «Шансон года». Там ёй уручылі дыплом як аўтарцы слоў да адной з песень Руслана Аляхно, які стаў лаўрэатам. На дыпломе, які Ганна Сялук Лукашенко пяшчотна трымае ў руках, пазначана за творчы ўнёсак у развіццё сучаснай музычнай культуры. У сябе ў інстаграме паэтка выказала падзяку калектыву радыё «Шансон», не шкадуючы клічнікаў, а ў каментарах пачаўся перапіс праўладных артыстаў, якія імкнуцца як мага хутчэй павіншаваць Ганну Сялук з міжнародным прызнаннем. Прычым, як заўважыў у сваім тэлеграм-канале Антон Матолька, для паездкі ў Маскву нявестка Лукашэнкі скарысталася ўрадавым самалётам, то бок бізнес-джэтам з залатымі ручкамі ў сваіх асабістых мэтах. У Баранавічах затрымалі чорнага капача, але прапаганда і сілавікі усяляк спрабуюць нацягнуць на справу палітычны след. У эфіры АНТ паказалі затрыманага на мінулым тыдні Аляксея Лопуха, у якога падчас вобшуку знайшлі цэлы арсенал зброі – гранаты, пісталеты і аўтаматы. Прапагандысты называюць хлопца зброевым баронам, наркаманам і экстрэмістам, але у чым жа яго абвінавачваюць? Сцвярджаецца, што 10 гадоў таму у Лопуха канфіскавалі нейкую нацысцкую літаратуру, а таксама
сімволіку пратэснай накіраванасці, але супраць чаго ў 2014 годзе пратэставаў у сябе дома мужчына, незразумела. Яшчэ адзін аргумент прапаганды – гэта негатыўныя каментары, якія мужчына пакідаў у інтэрнэце, а таксама нібыта размяшчэнне інструкцыі па вырабу выбухоўкі. У экстрэмізме абвінавацілі і маці затрыманага, якая нібыта удзельнічала ў пратэстах у Баранавічах і дасылала відэа ў тэлеграм-каналы. Абодвух у сюжэце прымушаюць сказаць, што яны адмовіліся ад сваіх поглядаў. Цяпер сілавікі праводзяць праверку знойдзенай зброі. У Гомелі расследуюць загадкавую смерць 47-гадовай манахіні. Наталя Лявончык больш за 20 гадоў жыла ў Свята-Ціхвінскім жаночым манастыры. Яна памерла ў сваёй келлі, а трывогу забілі толькі праз 2 дні, калі адна з манахіняў зазірнула ў акно і ўбачыла, што жанчына ляжыць без руху. Хуткая дапамога канстатавала смерць, аднак яе прычыну пакуль вызначыць не ўдалося. Як сцвярджаюць знаёмыя з сітуацыяй, медыкі не выявілі прыкмет інсульту, інфаркту ці нейкай іншай распаўсюджанай прычыны смерці. Таму цяпер ідзе расследаванне інцыдэнту. Па вяртанні Марыны Васілеўскай з космасу гераічны вобраз лепяць не толькі ёй, але і ейным сваякам. Так хвіліна славы дасталася і дзеду беларускай касманаўткі Фёдару Васілеўскаму. Аказалася, што ён найлепшы слесар усіх часоў другога мінскага холадакамбіната, хаця сышоў адтуль на пенсію ажно 20 гадоў таму. Пенсіянера запрасілі на прадпрыемства, дзе ўручылі грашовы сертыфікат на 3000 рублёў, пуцёўку ў санаторый, партрэт унучкі і нават торт з касмічным караблём, на якім тая лятала на арбіту. На заводзе упэўненыя, што ў яго вырабах дагэтуль ёсць частка працы Фёдара Васілеўскага і ганарацца, што падчас ягонай працы на прадпрыемства часта прыходзіла яго унучка. Правінцыйнага суддзю звольнілі за недапушчальную правіннасць. Лукашенка вызваліў з пасады суддзю Лепельскага раённага суда Дмітрыя Васюка. Прычынай указаная правіннасць, несумяшчальная са знаходжаннем на дзяржаўнай службе. Але якую такую правіннасць здзейсніў суддзя, пакуль невядома. Як і большасць беларускіх суддзяў, Васюк выносіў палітычныя прысуды. Ён даваў людзям хімію за абразы чыноўнікаў, а таксама адпраўляў на суткі па палітычных адміністратыўках. Сёння пачаўся суд над маладой настаўніцай. У мінскім гарадскім судзе разглядаюць справу 23-гадовай Дар'і Хмяльніцкай, якая да затрымання выкладала кітайскую мову ў 23-й беларускамоўнай гімназіі Мінска. Дзяўчыну, якую імаверна затрымалі восенню мінулага года, вінавацяць па 2 артыкулах. Першы народны 342 за ўдзел у пратэстах, а другі фінансаванне вайны. Яго звычайна даюць тым, хто нейкім чынам дапамагаў Украіне ці беларускім добраахвотнікам. І цяпер Дар'і Хмяльніцкай пагражае да 10 гадоў турмы. А 2 мая за палітыку будуць судзіць буйнога бізнесмена. Уладзіміра Балабановіча вінавацяць у распальванні варожасці і закліках да санкцый. 48-гадовы мужчына, заснавальнік міжнароднай кампаніі Industrial Kinetic Lab, якая стварае рыштунак для апрацоўкі камення. Калі яго затрымалі, невядома, але ў канцы студзеня 24-го года бізнесмена ўключылі ў склад экстрэмісцкага фарміравання, якім прызналі дваравы чат дамоў на вуліцы Богдановича ў Мінску. На той момант, імаверна, ён ужо быў за кратамі. Уладзіміру Балабановічу пагражае да 12 гадоў калоніі. Паралельная рэальнасць ад чыноўнікаў. Былы міністр здароўя, а цяпер кіраўнік Гродзенскай вобласці Владзімір Каранік выказаўся пра дэфіцыт дактароў. Чыноўнік прызнаў праблему, але адзначыў, што вырашаць яе будуць не спыненнем рэпрэсій ці паляпшэннем умоў працы медыкаў, а яшчэ больш эфектыўным выкарыстаннем наяўных кадраў, бо іх, па словах Караніка, больш чым дастаткова. За 5 лет количество врачей на 10 тысяч населения в Гродненской области выросло с 57,5 до 58. В соседней Польше этот показатель находится на уровне 24-25. Средний показатель Евросоюза 28-30. Поэтому 58 врачей на 10 тысяч населения, это по этому показателю, мы, по-моему, 4 или 5 в мире. Экс-міністр таксама адзначыў, што наяўнасць вакансій у раённых бальніцах не абавязкова сведчыць пра тое, што медыцынская дапамога там людзям не аказваецца. Гэта можа быць звязана з тым, што нехта з тэрапеўтаў прайшоў перападрыхтоўку і працуе, напрыклад, яшчэ і неўролагам на палову стаўкі, а на другую шукаюць іншага чалавека. Але як бы там ні было, сёння ў Беларусі ёсць больш за 12 тысяч вакансій у сферы медыцыны. Як і кім іх збіраюцца закрываць, вялікае пытанне.
У суботу на волю выйшаў былы кандыдат у прэзідэнты Беларусі Андрэй Дмітрыеў. Ён вызваліўся з віцебскай калоніі пасля 1,5 года зняволення. Палітык адчувае сябе нармальна і праз сяброў перадаў прывітанне ўсім, хто за яго перажываў. Таксама ён дадаў, што пакуль яшчэ не можа паверыць, што знаходзіцца на волі, таму яму патрэбны час, каб прыйсці ў сябе. Тут нагадаем, што адзін з кіраўнікоў аб'яднання «Гавары праўду» быў затрыманы 11 студзеня мінулага года. Кандыдата ў прэзідэнты на апошніх выбарах абвінавацілі ва ўдзеле ў акцыях пратэсту і занадта частых паездках за граніцу. У выніку яму прысудзілі 1,5 года калоніі, якія ён адбываў у Віцебску. За час зняволення ў палітвязня памерла маці. У Беларусі хочуць стварыць свой айчынны аналаг аперацыйнай сістэмы Windows, інтэрнэт-браўзер і аналаг пакета Microsoft Office. Пра гэта заявіў міністр сувязі і інфарматызацыі Константин Шульган. Па словах чыноўніка, гэта неабходна для забеспячэння так званага лічбавага суверэнітэту дзяржавы і з'яўляецца важнай задачай для якаснага жыцця беларусаў і стабільнай працы прадпрыемстваў. Урад ужо стварыў пералік пілотных праектаў, над якімі будуць працаваць распрацоўшчыкі, але ніякіх тэрмінаў іх стварэння Шульган не назваў. Магчыма, гэта звязана з тым, што з праграмным забеспячэннем складана зрабіць так, як зрабілі з беларускім ноутбукам. Узяць кітайскі аналаг і крыху нешта памяняць. Таму не выключана, што заявы міністра гэта проста папулізм для прапаганды. У Мядзельскім раёне размыла дарогу. І ў гэтым абвінавацілі баброў. Учора ўвечары вада затапіла дарогу Мінск-Нарач у раёне вёскі Пасынкі. Там часткова змыла нават праезную частку. Некаторы час па дарозе немагчыма было праехаць у абодва бакі. Ноччу ж удалося аднавіць рух па адной з палос. У міністэрстве надзвычайных сітуацый растлумачылі аварыю прарывам плаціны. Гэта, па словах ратавальнікаў, здарылася за працы баброў і вялікіх ападкаў. У Беларусі знялі забарону на продаж папулярнага расійскага чаю. Міністэрства аховы здароўя з 19 красавіка адмяніла абмежаванні на ўвоз прадукцыі кампаніі «Орымі», якая дзейнічала з пачатку месяца. Нагадаем, што раней у чаі прынцэса Кандзі і прынцэса Гіта знайшлі цвіль, таму імпарцёрам і пастаўшчыкам загадалі спыніць яго продаж. Цяпер жа, як сцвярджаюць у Мінздароўя, кампанія прад'явіла доказы, што ейная прадукцыя бяспечная і што ўсе працэсы былі правераныя і скарэктаваныя. Ну і ў канцы выпуска наша любімая рубрыка «Без каментароў». На гомельскім заводзе ліцця і нармалей да бясплатнай працы заклікалі Ленін і Сталін. Крынжовым відэа пахваліліся ідэолагі прадпрыемства. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дызлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра!